Вёска Лышча – манументальны будынак мясцовага дома культуры. Ён, як і ўсе астатнія важныя сацыяльныя аб'екты, быў пабудаваны пры непасрэдным удзелу тагачаснага кіраўніка лышчанскай гаспадаркі, старшыні калгаса імя Кірава Алексея Миколаевича Кулажанкі. Адбылося гэта яшчэ ў мінулым стагоддзі, і вось сёння, праз дзесяцігоддзе, яго імя разам з імем калегі і паплечніка Івана Михайловича Сярэдзіча увекавечылі на памятнай мемарыяльнай дошцы ў гонар двух герояў сацыялістычнай працы. Человек, который отвоевал много и имел инвалидность с войны, но он всю свою жизнь положил именно на это хозяйство. И гордился, даже уйдя из жизни, он все равно гордился, вспоминал именно это хозяйство. Не работал в обкоме, допустим, или в райкоме партии, а именно гордился этим хозяйством. Нягледзячы на тое, што калгас імя Кірава ўжо даўно змяніў і назву, і кіраўніка, жыхары і ураджэнцы тутэйшых мясцін дагэтуль успамінаюць, як узорную лышчанскую бульбу з буракамі вазілі на ВДНГ ў Маскву. Неверагодная ўрадлівасць стала не толькі адным з шэрагу дасягненняў гаспадаркі, але і абгрунтаванай падставай для прысваення геройскіх зорак старшыне Алексею Кулажанка і заслужанаму механізатару Беларусі Івану Сярэдзічу. Труженик такой был, и примерный семьянин, и всем помогал, кому надо. И огороды пахать, и сено привезти, и все это он выполнял безукоризненно. И главное, что он любил работать и любил петь. Да. Он работал, можно сказать, почти круглосуточно. И трактор слышно, что трактор работает, а что тракторист поет, тоже слышно. Его голос. Значит, Памяць аб сваім гераічным бацьку, дзеду і прадзеду шануюць і ў сям'і Алексея Кулажанка. Апошнія гады свайго жыцця ветэран вайны і працы правёў у Пінску. В последнее время он вспоминал именно работу здесь, в колхозе. Вспоминал всех людей, с кем работал. И он всегда говорил: я работал и жил, чтобы людям было хорошо, чтобы потом никто плохим словом меня не вспомнил. Очень искренне рада, что открыли мемориальную доску в честь моего прадедушки. Я очень-очень-очень горжусь им и люблю его. Варта адзначыць, што ідэю вырабу мемарыяльнай дошкі фінансава падтрымаў дырэктар таварыства Лышча пры непасрэднай ініцыятыве Лявонція Сярэдзіча, ураджэнца суседняй вёскі Забараўцы. Тетяна Будгусаім, Людмила Салзна, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».